Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем наши стрымы з рэдакцыі Еўрарадыё, са студыі Еўрарадыё ў Варшаве. Працягваем абмеркаванне падзеяў Беларусі за яе межамі, і сёння з нас у гасцях, з намі на сувязі гісторык, кандыдат гістарычных навук Алесь Пашкевич. І ось добрый дзень, спадар Алесь, наперш. Добрый день. Хочу з вами абмеркаваць чарговую заканадаўчую ініцыятыву ад гэтым разам Генпракуратуры. Законапраект, які яны распрацавалі, называецца «Аб генацыдзе беларускага народа». І да вас, як да гісторыка, адразу першае пытанне. Скажыце, а што, былі нейкія выпадкі, можа быць, масавыя выпадкі таго, што адмаўлялі хтось там, я не ведаю, навукоўцы ці просто людзі, што былі праявы нейкага генацыда беларускага народа? Ну, просто ёсць ж вядомыя выпадкі, калі адмаўляюць Халакост. Тут таксама штосьці такое было. Гэта стала нагодай для законапраекта яго напісання? Я б сказал, что якраз ситуация зусім адваротная, что пытанне, як ставіцца да нацысцкага рэжыму, да гітлераўскага рэжыму, яно на рэдкасць аднадушнае, фактычна ва ўсіх пластах грамадства у Беларусі. Все прызнаюць гэта, што гэта быў рэжым вельмі рэпрэсіўны, што гэта быў рэжым антычалавечы, што ён праводзіў масавы тэрор, таксама пры ім быў генацыд. Это я не ведаю таких людей, якія б гэта вось так наўпрост адмаўлялі, паказалі, што не, гэта рэжым такі, который это праводзіў, правильно ўсё рабіў, каб ён праводзіў нейкія вось нават калі там нейкі перагінаў палку, в прынцыпе рабіў правільныя рэчы. Такого я не сустракаў увогуле, не нават сярод простых людзей асабліва, і тым больш сярод навукоўцаў. Тут просто, скажем так, ёсць пытанне падзелу паводле ацэнкі другой светнай вайны на тэрыторыі Беларусі. І ўвогуле другой светнай вайны гэта як, скажем, савецкая канцэпцыя такая, якая реалізаваная, якая ставіць на першы план гераізм савецкага народа і ўсё астатняе. І ёсць больш узважаная канцэпцыя, якая прымяняе больш такія, скажем, старается развязать это с пункту гледжання навуковых фактаў, навуковых крыніц, гістарычных крыніц, і ацэньваць пра тое, што гэта было, як чаму-то так стала магчымым, якія асаблівасці мела палітыка нямецкая на тэрыторыі Беларусі, якія ўвогуле намеры мела нацысцкае кіраўніцтва, як его рэалізоўвала. І гэта сам. І вось менавіта такі вот, можна сказаць, прапагандысцкі, публіцыстычны падыход і навуковы падыход да праблемы. І гэта ўсё, в прынцыпе, упіраецца. Гэта адзіна, можна сказаць, тое, што падзяляе грамадства. А такой вось праблемы таго, што хтосьці адмаўляе нацысцкае злачынства, і для гэта трэба зноў уводзіць такі вось закон, то я думаю, што гэтай праблемы насамрэч няма, і гэта закон прыняты зусім да іншых мэтаў. Давайте мы да тэмы мэтаў крыху пазней, а зараз усё ж такі, калі генацыд быў, калі былі злачынствы супраць беларускага народа, то да вас зараз пытанне ўсё ж такі як да навукоўца, з пункту гледжання навукоўца, патрэбны гэты закон ці не, мае ён сэнс? Я думаю, што гэты закон з пункту гледжання навукоўца сэнсу не мае, таму што у нас няма такіх супярэчнасцяў, няма такіх увогуле, скажем, калі ёсць нейкія навуковыя спрэчкі, то яны мусяць разглядацца у якасці, скажем, у сферы навукі паміж навукоўцамі самімі, а не прынашання вось такіх дзяржавы з дапамогай закона. Тому що у нас, наприклад, немає ніяких ось таких серйозних організацій політичних, які діяли на основі неонацистської ідеології, які похваляли б нацизм, його оправдували, і настільки серйозно, що доводили приймати таких ніяких законів. Этого нема, у науку держава не повинна вмешиваться в наукові стрічки. Тому этот закон, він не потрібен для того, щоб для регуляції ніяких наукових моментаў. Больш таго, для навукі ён вельмі шкодны, тому што ён прывядзе да таго, што проста навукоўцы, якія тым ці іншым чынам закранаюць
проблемы Другой светлой войны, будут просто бояться нечто писать, нечто выконать, потому что коли ранее можно было, скажем так, нарваться на некие на некие, скажем так, вербальные отповеди, что там здесь прополошить у державной прессе за некие погляды, которые выходят с державной идеологией, то теперь як бы хочуць увесці некие термины турэмныя, и при тым няма такой надеи, что это будет неяк объективно разглядацца, что сапраўды будут глядзець и за нешта сур'ёзнае судзіць, то магчыма просто этот закон может стать неким таким дубинкой для того, как просто неких звычайных навуковых, звычайных идеологічных оппонентов, звычайных неких сумленных навукоўцаў просто бить не науковыми аргументами, а вот такими репрессивными методами. Потому что, это больше так сформулировано, что вельмі коротко, лапидарно и ничего не тлумачится, там, что менавіта маецца, як будет применяться, и фактически под это можно позначить все, что угодно. Кому-то не сподобалось, и сказали, что это вот обновление геноцида. Это такое действие. Наколькі я ведаю, у Інстытуце гісторыі Акадэміі навук Беларусі ёсць цэлая, я не ведаю, як там у іх называецца правільна, аддзел ці там, карацей кажучы, група навукоўцаў, якія займаюцца выключна гэтым перыядам Другой сусветнай вайны, ці як тут прынята ў нас больш гаварыць, вялікай айчыннай вайны. Так што можна прагназаваць? Гэта пасля ухвалення гэтага законапраекта праца вось гэтых навукоўцаў, якія спецыялізуюцца на гэтым перыядзе, яна будзе паралізаваная проста, ці яна ператворыцца ў нешта іншае, адрознае ад навукі? Гэта, як вы сказали, группа навукоўцаў, яна сапраўды, это отдел, называется отдел военной истории, и он занимается, не сказать, что это одной только Другой светлой войной, и он, скажем так, занимается войнами 20-го стагоддзя, то бок яны Першую светлую войну таксама закранаюць. Але гэта не так важно, бо сапраўды там асноўная тэматыка даследавання гэта отдела, и это Другая светлая война, немецкая оккупация Беларуси и еще что здесь связано. А что после этого будет с этим отделом? Я думаю, что ничего особливого в этом отделе не будет, потому что, хоть не было ранее такого вот закона, но еще и теперь нема, уже плануюць прыняць, але, в принципе, там и так была высокая самоцензура в этом отделе, яны, его спрацоўнікі, наколькі я разумею, не каналі таких спрэчных, таких контроверсійных тэм, там займались каким-нибудь там партизанским рухом, там что-то такое вот, тое, что, в принципе, державой захвочваецца, и, апошнія гады, прынамсі, не прыгадаю, как там что-нибудь такое сапраўды яны вострыя каналі и старались не вести супраць этой плыні агульнай. Таму я думаю, что гэтаму отделу это как раз таки гэты закон не асабліва паражае, тым больш яны яшчэ увелічаць і яшчэ больш умоцніць тую самую самацэнзуру, якая ёсць без таго. Але ўсё ж таки, можна на нейкіх таких конкретных прыкладах прывесці, што можа трапляць пад апраўданне геноциду беларускага народа. Напрыклад, я не ведаю, там якая-нибудь бабуля рассказывае про тое, што яна уратавалася падчас вайны дзякуючы таму, што яе там уратаваў нямецкі салдат. Ці што там, я не ведаю, нейкую добрую справу нейкія нямецкія салдаты, там, я не ведаю, там афіцеры, ці можа нават Гаўляй Тэркуба нешта там добрае для беларускага народа зрабіў, гэта ўжо як будзе ўспрымацца? Так менавіта ёсць небяспека, што менавіта такія рэчы могуць успрымацца сапраўды пры жаданні, як тое, што хтосьці там апраўдвае нацысцкую ідэалогію, хтось адмаўляе там геноцид и так далее. Я ж кажу, тут не расписано по пунктах вот это самое, той законопроект, які мы бачили, там просто все там агульными словами. Просто написано, что обновление геноцида белорусского народа. И все. И я думаю, что под это можно подогнать, все, что завгодно. То есть самое, когда начинать доследовать нацистскую политику в 41-44 годах на территории Беларуси. Пачынаць там разважаць про тое, што у таго самага Кубы была одна канцэпцыя, у Курта фон Готберга, які упамяняў іншая канцэпцыя,
что там той самый Куба воевал с этими органами там СС, у яго былі іншыя погляды і на тое, як ставіцца мясцовае насельніцтва, наколькі супрацоўнічаць беларускім нацыянальным рухам, як таксама ставіцца зноў-такі да габрэйскага пытання. Вядома таксама, што Куба і тут меў пэўныя разыходжанні таго, што яму дыктавалі з Берліна, што праводзіў СС. Ну, гэта ж не значыць таксама, што той самы Куба яго там робіць героем ці ўсё астатняе. Ну, але ж ёсць это сам, ёсць дакументы, ёсць публікацыі, якія сведчаць пра тое, што сапраўды яго нейкія там былі рознагалоссі з тым, што ён павінен быў рабіць, тое, што ён рабіў на практыцы, спрабаваў рабіць. І вядома, што калі тут падыходзіць з пункту гледжання, што трэба проста ўсіх, хто не згодны рэпрэсаваць за гэта, то да гэта можа прычапіцца і сказаць, што вось хтосьці там робіць нацызм з чалавечым тварам. Гэта можна давесці да абсурду, і сапраўды тут такая магчымасцяў для гэтага вельмі шмат. І асабліва дзейнічаюць законы. І няма надзеі на аб'ектыўную экспертызу. Ведаеце, калі я толькі ўпершыню пачуў і пачытаў там пэўныя планы па гэтым законапраекце, першае ж, на што звярнуў увагу і што мяне здзівіла, гэта абмежаванне па часе, што бярэцца толькі перыяд Другой сусветнай вайны. І першае пытанне. Скажыце, на ваш погляд, тое, што тэрмін гэта я пазней спытаюся. Іншае, скажыце, чаму, вот на ваш погляд, так ввогуле трэба, каб пісаліся законы, вось менавіта пэўны прамежак часу, вось тут гэты геноцид, скажем, калі геноцид быў яшчэ ў іншы прамежак часу, то і пішацца асобны законапраект, ці калі ты ўжо пішаш аб геноцидзе, то павінна ўзгадвацца ўсё. Напрыклад, рэпрэсіі сталінскія, ці там, скажем, часоў пачатку 20-го стагоддзя, там 20-30-е гады мінулага стагоддзя. Гэта быў геноцид народа беларускага ці не? Курапаты, расстраляныя паэты і ўсё астатняе. Ці вот як вы ўвогуле ўспрынялі гэтую сітуацыю? Калі казаць так ужо канкрэтна пра нейкія законы, то я не думаю, што там уже трэба законы ўбіваць там ўсё на свеце, калі там ёсць праблема наконт нечага аднаго, наконт іншага, напрыклад, няма, то нават ужо варта ўжо ўсе геноциды, якія там только быць, скажем так, пачынаюць ад княжыча славы да сённяшні дзён, упісваць адзін закон. Напрыклад, тое самае, як, наколькі я ведаю, разумею, што і ізраільскі закон там пра адмаўленне геноцида, там ён прадугледжвае толькі тыя масавыя забойствы габрэяў, якія мелі месца ў Другую светную вайну, і там геноцид армянаў таксама яны, калі яго кажуць, маюць на ўвазе толькі вось той геноцид, які адбыўся напрыканцы падчас Першай светнай вайны ў Асманскай імперіі. Таму гэта не галоўная праблема, калі галоўная праблема ў тым, што менавіта што былі іншыя, што тыя самыя сталінскія рэпрэсіі, тое, што адбывалася ў той час, мы ведаем, што адбываліся жудасныя рэчы, то наконт іх, то якраз то ёсць той якраз праблема, што многія гэта не прызнаюць, многія, не многія, але некаторыя гэта не прызнаюць, і могуць сказаць так, і фактычна пішуць, амабіляючы Сталіна і ягоную палітыку, і ставячы пад сумнеў і нават і самі рэпрэсіі часамі, а асабліва іх маштаб. І вельмі часта мы ведаем, што шмат такой літаратуры выдаецца і прадаецца ў дзяржаўных крамах, і ніхто за гэта нікога не пераследуе. Гэта таксама ёсць такі пытанне. Іншая справа, конечно, называць это геноцидом, не называць, это ўсё-таки вельмі моцнае такое слово, і я б сказаў, што ім часам заўжываюць гэтым словам, што і не толькі ўлада, і з іншага боку, што любую праяву там тэрору, нейкіх там рэпрэсій называць зразу геноцидом. Тому што, ўсё ж таки, гэта ёсць канкрэтныя паняцці, канкрэтнае значэнне, што вядома, што геноцид заўсёды звязаны з тэрорам, але не кожны тэрор геноцид. Таму тут зноў-такі пытанне ўзнікае наконт, я думаю, што вы самі чыталі, што некаторыя, асабліва ізраільскія, з Ізраіля, з Нямецчыны, навукоўцы, якія зразу па свежых слядах адгукнуліся на закон,
яны казалі, што просто не трэба адрозніваць, напрыклад, што нельга сказаць, што весь беларускі народ, калі ў ягоным браць у ягоным разуменні ўсіх жыхароў Беларусі тагачасных, што ён быў аднолькава патрапіў пад геноцид. Тому што ўсё ж такі палітыка адносна еврейскага насельніцтва і палітыка адносна славянскага насельніцтва, яна была хоць і чуды рэпрэсіўная, была жорсткая, но але паступова рознілася, тому што габрэі яны падлягалі поўнаму знішчэнню, поўнаму пагалоўнаму знішчэнню з ідэалагічных момантаў, з тымі самымі з беларусамі там і іншымі славянскімі народамі, і не толькі славянскімі, якія ў вачах нямецкіх прыхільнікаў расавай тэорыі з'яўляліся нейкі стаялі на прыступку вышэй за габрэяў, наконт іх была трошкі іншая палітыка. Так, і таму просто ўсіх таксама пад адзін грэбень так просто грэбсці, но звычайна это не контрпрадуктыўны шлях. Да, я патлумачу зараз. Спадар Алесь звяртае ўвагу на трактоўку, што там напісана беларускага народу, і тлумачыцца, каго маюць на ўвазе. Так вось, маюць на ўвазе усіх людзей, грамадзянаў без Беларускай Савецкай Рэспублікі, Савецкага Саюзу, якія мелі пашпарт Савецкага Саюзу і пражывалі ў той час на тэрыторыі Беларусі. Вот мелі пашпарты савецкія, тагачасныя, як правильно адзначыў спадар Алесь, і этнічныя беларусы, і габрэі, і палякі, і людзі іншых нацыянальнасцяў, але да кожнага этнаса было рознае стаўленне у акупантаў падчас Другой сусветнай вайны. Спадар Алесь, яшчэ адзін момант, калі мы ўжо кажам пра тэрміны, якія там пазначаныя ў гэтым законам праекце, то значыцца заканчэнне геноциду падчас беларускага народа падчас вялікай айчыннай вайны і пасляваенны перыяд. Так вот, ён пазначаны, што закончылася ўсё 31 снежня 1951 года. Вот мне, конечно, здзіўляе такая дакладнасць. Вот яшчэ 30 снежня 51 года геноцид быў, а 31 раз і ўсё закончыўся. Як так можа быць? Это відавочна, это пункт унесены, там нават не пункт, а вось такая зносачка ёсць, у якой гэта пазначаецца ў гэтым законе, законапраекце. Відавочна, это ён уведзены для таго, каб проста адначасова разам з злачынствамі нацыстаў падчас нямецкай акупацыі уключыць таксама, ахапіць дзеяннем этого закона таксама дзейнасць пасляваеннай антысавецкай партызанкі на тэрыторыі Беларусі. Такая была розная, была польская армія краёвая, была украінская паўстанцкая армія на Палессі, былі нейкія літоўскія арганізацыі, былі спробы стварэння беларускіх. Вось гэта таксама хочуць таксама туды ж кінуць у той же кацёл і прызнаць тое, што гэтыя арганізацыі таксама тварылі там геноцид і ўжо нават пасля заканчэння вайны. Гэта, по-моему, таксама такія вялікія маніпуляцыі, таму што зноў-такі іх дзейнасць гэтых арганізацый была розная, то, па-першае, што яны не мелі ніякага дачынення да нямецкага нацызму, яны дзейнічалі асобна ад яго і часта супраць яго таксама, што яны мелі канцэпцыю двух ворагаў, што ёсць вораг адзін вораг Польшчы з аднаго боку, ці вораг Украіны, і вораг сваёй радзімы з другога боку. І вядома, што як у кожнай партызанкі у іхняй дзейнасці таксама было шмат такіх момантаў, якія не рабілі ім гонару, і таксама можна, скажем так, нейкія злачынствы з іх боку таксама зафіксаваць і улічыць. Але ці падпадала это зноў-такі пад пытанне геноциду, гэта вялікае, это цяжка казаць, і ў любым выпадку это трэба расследаваць навукоўцам, а не прокурорам, тым больш у рамках такого закона. То трэба перастаць вешаць на это ўсё заведзены яшчэ савецкага часу ярлыкі. Потому што з таго часу іх проста вядома, як савецкая ідэалогія, якая савецкая ідэалогія прапаганда наконт гэтага не цырымонілася, і яны проста часта падавалі гэтыя арганізацыі, якія там змагаліся за свае
за свои национальные идеалы, просто их связывали в своей риторике с нацистами, ставили их, можно сказать, можно просто дефис у своих парадыйских опусах, и этот подход в нашей ступени заховался до теперешнего часу, и вот он в этом законопроекте сам яскраво иллюстрировался. Ну и скажем так, что это подход несучасный, подход несправедливый, подход, он, ну, скажем так, ну, абсолютно заидеализований і не мае ніякага дачынення да гістарычнай нейкай аб'ектыўнасці, да, ну і да справядлівасці. Наш глядач піша: про 1951 год ўсё зразумела, каб прыцягнуць под гэтую справу удзельнікаў пасляваеннага антысавецкага супраціву. Але ўсё ж таки я пашыру і пагаджуся са спадаром Алесем. Не просто антысавецкага супраціву, а нацыянальнага подполля. Вось ліквідацыя нацыянальнага подполля на тэрыторыі Беларусі завершылася, аперацыя вот это завершылася менавіта 31 снежня 51 года. Але ці не падаецца вам, што ў прынцыпе увесь гэты законапраект і быў подцягнуты под менавіта ось гэтую усю сітуацыю змагання с нацыянальным подполлем, что не как бы так злачынствы можа быць гітлераўцаў, про якія і так усе ведаюць, якія ніхто не адмаўляюць, сталі нагодай для напісання гэтага законапраекта, а менавіта вось нацыянальны рух, нацыянальнае подполле, нейкае все нацыянальнае, можа быць, вот это абуджэнне. Вот гэта выклікала неабходнасць, патрэбу напісання гэтага законапраекта. Ну, я думаю, что в этом стержень есть, безумовно, рация, что видовочно, что там уже о нацистских злочинствах особливо нового ничего сказать немагчыма, и сапраўды трэба это разглядать этот закон у контексте внутренней ситуации и так само вельмі важной международной ситуации. Потому что, я думаю, какие теперь отношения с той самой Польшей, с Литвой, с Украиной, и натурально, что для того, как их там укусить, это не могут никаких иных причин, просто начинать ими змагания на таким вот историческом поле, объявляют те самые важные для поляков, для украинцев, важные моменты истории, где змагались за их национальные идеалы, объявить их такими вот злочинными, объявить вартыми криминального переследу, ну и тем самым, как бы, может быть, так само репрессовать под это неких национальных активистов мясцовых, какие там, скажем, я думаю, что удельные, есть живые удельники того самого послевоенного супрациву, який был на территории Беларуси, на территории Беларуси, что есть польские там, например, организации, которые заглядаюць магілы загінуўшых тады, якіх ідэалогіі такой вось гістарычнай памяці важное место это падзеі займаюць. Ну і вось праз это закон можна будзе таксама рабіць як бы асновы для того, каб іх рэпрэсаваць, каб іх неяк абмяжоўваць і ну такі нават сказаць, што мы ведаем, што цяпер вось кіраўнікі саюза кіраўнікі польскай меншасці, якія скептычна ставяцца да цяперашняй улады, ну і таксама іх лідары цяпер сядзяць. Тому, безумовно, что в первую чергу как бы стараются целить не у мертвых, бо ясно, что уже больше часто, важно больше, там 99% людей, которые заспели, они уже в могилах, а стараются этим колоть живых. И не только на уровне так, людей, а и на уровне таких, на уровне целых держав, целых национальных областей. Як вы думаете, ось давно уже ўсё ж таки гавораць про, ну, ведаем мы про ненавість, нават хотел сказать не любого, але тут лепш слово ненавість беларускага рэжыма да нацыянальнай сімволікі, там і спрабуюць там неякія прыцягнуць под закон об экстрэмізме, зараз вось гэты закон об геноцидзе, ці не стане по выніку, что афіцыйна зараз
любая нацыянальная сімволіка будзе трапляць пад дзеянне ці аднаго ці другого закона, вот магчыма аб геноцидзе, бо тут же ж вось прадстаўнікі нацыянальнага падполля карысталіся гэтай сімволікай і адпаведна караць, ну па-першае забараніць афіцыйна гэта ўсё і караць за любое там пратэстнае спалучэнне колераў тэрмінамі, як тут прадугледжана гэтым законапраектам, до 10 гадоў калоніі? Ну, до 10 там, да, за паўторнае ўжо парушэнне, скажем так, а так до 5. Ну, але я думаю, что вядома, што гэта ўсяго нічога выключаць нельга, і улічваючы так, як у нас гэта законы часто трактуюцца, як яны на практыцы это ўсё прымяняюцца, то я думаю, что цалкам магчыма, што будуць такія справы і за гэта будуць по этому закону судзіць. Ну, але я думаю, что ўсё ж таки нават ці менавіта для гэтага гэты закон задуманы, каб там змагацца нацыянальнай сімволікай, колькі мы бачылі, што ніякіх тут стрымак асаблівых няма, хапае іншых метадаў, де-факта гэта ўсё як бы і дагэтуль, хаця можа там офіцыйна дазволена, але пераследуецца. Ну і ўвогуле хапае той самы белы сцяг, можна і самастойна аб'явіць экстрэмісцкім, пра што так шмат гавораць ужо год, больш за год, і да гэтай пары, здаецца, так нічога такога не з'явілася. Ну, таму мне здаецца, што па цяперашняй сітуацыі, правой сітуацыі Беларусі, то ўжо такімі абхаднымі шляхамі хадзіць ужо і патрэбы няма, можна больш простымі метадамі дасягнуць гэтай мэты. Гэта хутчэй за ўсё, я думаю, што ўсё ж таки накіравана менавіта на тое, каб абмежаваць гістарычныя магчымасці гістарычнай навукі, даследавання пэўных тэмаў, і таксама укалоць этой нейкай нацыянальнай супольнасцю, укалоць іншай дзяржавы, якія тую самую Польшу ці Літву, і такім чынам і Германію у першую чаргу. Ну і вядома, што таксама будзе прынята супраць унутранай пазіцыі, безумоўна, як любы закон, это закон чыста рэпрэсіўны. Ну, мяне вот пастаянна здзіўляюць, вы некалькі разоў сказалі пра тое, што абмежаваць магчымасці даследчыкаў навукі гістарычнай і гэтак далей. Ну, я разумею, там ненавісць да сімволікі, да недзяржаўных арганізацый, там, я не ведаю, там, да асобных людзей, палітыкаў. Але вот навука, вот даследаванне гістарычнае, от чым яны не дагадзілі дзеючаму рэжыму? Ну, навука же наш принаймні у ідэале яна мусіць не замыкацца ў сваім полі, яна мусіць уплываць на ўсё грамадства, яна ўплывае таксама праз нейкія, можа не праз чыста спецыфічныя навуковыя даследаванні, але ўжо праз іх інтэрпрэтацыю, праз іхныя нейкія папулярныя формы, праз перадачу пасярэдніцтва журналістаў і гэтак далей. Таму развіццё навукі, скажем, і на доказванне на такіх вось рэальных фактах, рэальным навуковым інструментарыем таго, што тая самая дзяржаўная ідэалогія заснаваная, скажем так, на пэўных дадумках, на розных няправільных інтэрпрэтацыях і ўвогуле часам на хлусні, ну, гэта, як бы, навука гэта даказвае. І ў дадзеным выпадку, калі немагчыма супрацьпаставіць ёй іншую навуку, якая таксама будзе карыстацца навуковымі метадамі, то трэба тады гэту навуку проста сілай прымусіць маўчаць. А гэта самае, недооценивать навуку я б не стаў бы. В прынцыпе, тое, што мы многае у апошніх 30 гадоў наш стан цяперашні, скажем, нацыянальнага руху і тое, што беларусы усведамлялі сябе як нацыя і не развіваліся ўсе гэтыя гады, ліку звязаны з тым, што развіваліся гістарычныя даследаванні, што народ сябе пазнаваў, нам ягоная самая перадавая частка, і яна несла пасля гэтыя веды далей шырэй, глыбей, яны цяпер пашылі. Ну і вось у мінулым годзе, напрыклад, яны значна пашырыліся і сталі ахопліваць туды большую частку насельніцтва. Тут свядомы народ, які сам сябе усвядоміў, гэта для рэжыму падобнага нашаму, гэта складае вялікую небяспеку.
Ведаеце, вот я слухаю вас і здзіўляюся, ну ці можа уже і не здзіўляюся, нават таму атрымліваецца, што прымаюць закон аб геноцидзе беларускага народа для того, каб мець законныя падставы працягваць рэпрэсаваць гэты беларускі народ. Ну, фактично оценивается так, потому что ну, кто-то потрапить под его. Потрапить мне это белорусский народ под эту самую, под те самые репрессии, которые предупреждены этим новым законодательством. Например, когда народ накированы неким чином на поляков, ну, некую там показать дулю там, немцам, там, полякам, то до их как бы, не дотянешь этим законом, а будут как бы, бомбить Воронеж, будут за это свои люди, скажем так, за той самый немецкий геноцид часов войны, нельзя отказывать будут те люди, те нащадки тех, кого тады, кто может по той самый геноцид попал. Ну, такая вот парадоксы. Да, і добра б, калі Воронеж, але ж Воложин будуць бомбіць. Вот што самае крыўднае. Спадарались. Ну і на заканчэнне, ведаеце, як тэатралы кажуць, калі на сцяне вісіць стрэльба, то калі-небудзь яна павінна стрэліць. Вот як вы прадугледжваеце, прымуць гэты закон? Ну, яго ж не прымуць для того, каб некаму сказаць, што а вот і мы тут тоже поработали, посмотрите, разделись, поработали, якія мы малайцы. Недзе ж ён будзе прымяняцца. Вось вы можете прадказаць, як ён пачне дзейнічаць, якая можа быць першая справа супраць каго ці чаго? Не, я тут подсказывать не буду, потому что, ну, мне это самое, тут как бы у нас само по себе ситуация неподказальная, что ну, бывает по-разному, как бы, я думаю, и у нас бывает по-разному, что часом некие законы принимаются для того, как их поменять одразу ж, некоторые сапраўды маюць функцию такой стрельбы на стене, когда вось яна висит и ніколі не стреляе, и раптам вот у некий пасрэдны момент яе здымуць и стрельбать. Як у гэтым выпадку будзе, ну, мне цяжка прадказваць, я не ведаю. Может быть, это так само, это вот такие, наколькі широко будзе прымяняцца этот закон, калі яго прымуць. Ну, это зависит, я думаю, ад многіх фактараў, якія мы не можем нават цяпер падбачыць и падказаць. Ну, я думаю, что, конечно, видать, будут некие показальные посадки прямо рахуюцца законной логики, что мусять быть, что когось под его подвядуть, когось осудят, и как бы усім астатнім показать, что это как бы, что это закон вельмі серьезно. А наколькі оно будет массово, наколькі широко применять, ну, это не предсказально. Может быть, и не будут вельмі широко, але будзе висеть такі вот дамоклаў меч. Да, а можа дойдзе і да спалення кніжак, як это было ў адной дзяржаве. Ну і тут вот зараз уже актыўна неяк такое адчуванне, што ў гэтым накірунку рухаюцца, што кніжкі, якія раней спакойна былі ў бібліятэках і прадаваліся ў кнігарнях, зараз абвяшчаюць экстрэмісткамі, ізымаюць з этой бібліятэкі і так далей. Так што невядома, што тут чакаць. Ну, так, тут вядома, што можа быць любая гэта самая. В прынцыпе, апошні год даказаў, што ніякіх неверагодных сцэнарыяў няма. Все, что нават можно часам, калі казалі жартами, но пасля оказывается и не жартом, и такие, скажем, и смелые допущения, что нежели парановать, она как бы так думает, что это не для нас, а пасля оказывается, что для нас. Тому я не выключаю того, что многие книжки окажутся после этого закона окажутся как бы некошерными, кажуть, что ось их присвоить какие-нибудь статусы, пропишут там или нищить там сегодня за их читание, за их распаўсюджванне, якія там адказы даваць. Ну, цалкам это магчыма. Ну, будем только спадзявацца, что до гэтага не дойдзе. Але выключаць этого не. Да, але час показывае, што за кожным дном у нашай сітуацыі знаходіцца яшчэ новае чарговае дно, і такое адчуванне бясконца. Дзякуй вялікі. Гісторык Алесь Пашкевіч і Зміцер Лукашук былі з вами в эфіры. Слухайце і глядзіце нас. Дзякуй, спадар Алесь. Дзякуй, всего доброго.